Амаль кіламетр дарогі паміж вёскамі Гутовічы і Карабаны ў Брэсцкім раёне ўжо адрамантавана. Абновілі пакрыццё і абочыны, памянялі дарожныя знакі. Яшчэ адзін з участкаў, на якім прайшоў рамонт, абход вёскі Вялікія Матыкалы. Тут прымянілі новую тэхналогію – бетоннае пакрыццё. Усяго сёлета ў раёне новы выгляд атрымалі 3 кіламетры дарог і вуліц. Але гэта толькі вяршына айсберга, кажуць у райвыканкаме. Особенно это касается дорог с гравийным покрытием, есть еще дороги с грунтовым покрытием. В общем, эти дороги требуют себе повышенного внимания с нашей стороны, но объем финансирования, который сегодня есть, не позволяет нам в полном объеме выполнить все, что требуется. Вось і на гэтым адрэзку паміж вёскамі Блювенічы і Холмічы плануецца пакласці цвёрдае пакрыццё. Працягласць амаль 7 кіламетраў. Ёсць надзея, што сітуацыю зменіць дзяржаўная праграма па развіцці і ўтрыманню аўтамабільных дарог. Под эту программу нами были по Брестскому району направлены свои предложения в облсполком в объемах, которые нам были предварительно доведены. Если говорить о деньгах, то на все годы, начиная с 18 по 20, речь идет о суммах от 2,5 миллионов рублей в текущих ценах и выше. Вот в частности, по текущему ремонту за эти 3 года мы планируем, если планы наши получат подтверждение, отремонтировать порядка 44 километров дорог. И, кроме того, планируется отремонтировать порядка 13 километров дорог капитальным ремонтом. Сёлета на ремонт дорог мясцовага значэння і ўтрыманне вуліц у Брэсцкай вобласці з розных крыніц накіравана больш за 38 мільёнаў рублёў. Адрамантуюць 190 километров мясцовых дорог. 70% построено уже. Это, можем, такие как капитальным ремонтом окружен автомобильные дороги Ружаны-Ворониловичи, Малорита-Хатислав-Сушитница, Высоколитовск-Верховичи, Каменец. Ремонт, текущий ремонт, капитальный ремонт, замена покрытия, строительство нового покрытия из асфальтобетона и из бетона, в зависимости от категории дорог. Працягласць мясцовых дарог у вобласці каля 8,5 тысяч кіламетраў, яшчэ каля 5 тысяч – гэта сельскія вуліцы. Паводле дзяржаўнай праграмы больш за 1000 кіламетраў дарожнага пакрыцця плануецца адрамантаваць за 4 гады. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».